Марыя Яўгенаўна Саковіч моцная духам жанчына, жыццярадасная і добразычлівая. Шмат гадоў яна адпрацавала на гродзенскім прадпрыемстве «Фільтр» Беларускага таварыства інвалідаў па зроку. Актыўна ўдзельнічала ў мастацкай самадзейнасці таварыства. Таленавіта выконвала народныя песні. Як салістка-народніца выступае на фестывалях і зараз. Летась у жніўні споўнілася 50 гадоў, як Марыя Яўгенаўна ў таварыстве інвалідаў па зроку, а некалькі месяцаў таму у яе быў і свой асабісты юбілей. Таму нагода нам сустрэцца была. На пачатку нашай размовы гераіня майго нарыса прыгадвала той свой юбілейны дзень нараджэння і свае яркія ўражанні. Павіншаваць юбілярку прыйшлі Ларыса Багатова, намеснік дырэктара гродзенскага прадпрыемства «Фільтр», Міхаіл Петрачук, прадстаўнік Гродзенскай абласной арганізацыі «Белціс» па горадзе Гродна, і Ірына Ляўша, кіраўнік народнага вакальнага ансамбля «Іаланта» Гродзенскага прадпрыемства «Фільтр». Я ведала, што такія ў нас ёсць людзі, якія ўдзельнічалі мастацкай самадзейнасці ў жыцці наша прадпрыемства. Каму спаўняецца 80 год, так прыходзяць і віншуюць. Менавіта да хаты прыходзяць. З віншавальным прывітаннем, ўсё прыносяць віншаванне. Я, значыць, рознымі шляхамі дазналася, што 27 снежня прыйдуць да мяне нашы супрацоўнікі. Прыйшлі з падарункамі, прыйшлі з кветкамі, з торцам і такі прыгожы ў рамцы павітальны адрас у маё імя, і ён у мяне ў хаце на сцяне вісіць. Зачыталі. Вот я падзякавала, это было вельмі прыемна. Я вам удзячна ўсім, дзяўчаткі мои дарагія. Добрую справу робіце. Трэба людзей, якія дажылі да гэтых гадоў, яшчэ нечага вартыя, кажуць. Трэба прыходзіць і віншаваць. З цеплынёй і любоўю пра Марыю Яўгенаўну адгукаюцца Ігор Расіхін, старшыня Гродзенскай абласной арганізацыі, і Ірына Новікова, намеснік старшыні Гродзенскай абласной. Вообще всегда было очень приятно участвовать вместе в одних концертах, в одних мероприятиях. И сразу после школы я работал на гродненском предприятии нашем. И тогда мы вместе создали вот агитбригаду. Очень интересное мероприятие. Помню, что ездили в Могилев на республиканский смотр агитбригад и здорово выступили. И потом несколько раз еще ездили, я помню, на международный даже фестиваль сатиры и юмора в Автюках. Были вместе, тоже получили гран-при, очень здорово, было очень-очень интересно. Вообще всегда, честно, только о Марии Евгеньевне очень приятное впечатление, очень добрый человек. Видно, что именно любовь к людям, вот, наверное, что ее отличает вообще от всех остальных, как-то вот с открытой душой всегда, и всегда очень приветлива, очень добрая женщина. Ну и талантливая исполнительница народных песен. Да, конечно, это просто вообще потрясающе, это правда, потому что, когда вот я слышал, ну, очень здорово. Это особенный такой талант, особенное умение, наверное, которое вот это есть. Природа и мотив. Да, да. Ну, я Марию Евгеньевну знаю лет, наверное, 10-12, вот как пришла работать в областную организацию. Талантливый человек с большой буквы. Каждый раз, когда ее слушаешь, как она свое творчество презентует, у меня, например, мурашки каждый раз по коже. Особенно вот ее песни, которые она акапелла поет. Очень всегда впечатляет. Я, например, считаю, что, во-первых, народное творчество, оно очень самобытное. Это же фольклор, вот то, что она исполняет, оно немножко утрачивается, мне кажется. Ну, все меньше и меньше остается таких исполнителей. Не те, которые просто выучили и поют, да, а те, которые этим жили, впитывали это с молоком матери. Вот я когда слушаю Марию Евгеньевну, я всегда вспоминаю бабушку свою. И вот она всегда говорила: а что, деточки, тяжело работалось тебе? Говорит, так треба было спевать.
Вот. И вот для меня вот Мария Евгеньевна — это тот человек, который, мне кажется, песню несет не просто вот со сцены как артиста, да, а человек, который вот эту народную песню в любую ситуацию жизненную приносит. Что можно пожелать Марии Евгеньевне? Чтобы нас долго радовала своим творчеством, была здоровая, вдохновение ей. Всего самого наилучшего. Беларускія народныя песні. Марыя Яўгенаўна навучылася іх спяваць яшчэ ў дзяцінстве ад сваёй маці і нясе гэты скарб праз усё сваё жыццё. У яе выкананні паслухаем одну такую песню. Знаете, Леночка, вот эту песню, вот «Калина, калиночка», она как раз про мое житё и про мой лёс. Вот эту песню пустите. Вот. Обовязково. Эту песню я записала, когда я уже працавала у гостиницы в народном ансамбле в городском доме культуры. И мы писали первый диск, CD-диск писали. Починался этот диск с моей капельной песни «Калина, калиночка». Калина, калинашка, калина моя, а чаму ж калиначка не зелёная? Дзяўчына, дзяўчыначка, дзяўчына моя, а чаму ж дзяўчыначка невесёлая? Ой, не ў тую параніку я на свет пришла, маці, не подумавши, замуж отдала. Ой, ды в тую вёсачку незнайомую, ой, ды в тую сторону невеселую. Калина, калинашка, калина моя, а чаму ж калиначка не зелёная? Нарадзілася я 27 снежня 45 года. У вёсцы Матылі Шушынскага раёна. Шчучынскі, мабыць. Гэта цяпер Шушынскі. А раней, у той час, калі я нарадзілася, быў Васілішкаўскі раён. Час быў, канешне, вельмі цяжкі. Вайна толькі недавно закончылася. Яшчэ года не прайшло, як вайна закончылася. У сям'і я была другім дзіцём. У мяне старэйшая сестра на 2 гады і 2 месяцы старэйшая за мяне. Нарадзілася ў звычайнай вясковай сям'і. У той час у нас яшчэ нават калгасаў не было до 52 года. Была свая зямля. А бацька мой працаваў у лесе. Якраз арганізавалі леспангас і яго ўзялі майстрам. Ён быў малады, такі энергічны, грамотны. А мама выхоўвала дзетак. Дзяцінства памятаю, мабыць, 10 гадоў 4. Калі я чула патэфон, які быў у бацькі, і чула песні. І адразу мне хацелася спяваць. Мабыць, лепш навучылася спяваць, як гаварыць. Я так все копировала с патэфона, это с пластинок, песни. И до бацькі приезжали там много людей, якія вывозили лес тады, на рыхтоўкі такія былі лесу, а бацька гэтым усім там быў заведаў. І бацька заўсёды так, ну, дзяўчаткі мои, паспявайце. Старэйшая сестра я, мы спявалі. Так вы яшчэ ў дзяцінстве чулі ад сваякоў беларускія народныя так, песні. Пэўна ж, на ўсіх вяселлях, вот заўсёды мы ж малыя яшчэ, тады быў як, ідзе мама з татам на вяселле, і дзетак бяруць з сабою, бо ўсіх дзетак бралі з сабою. На ўсе такія, ну, там, ці на хрысціны, ці на вяселлі.
І спявалі мяне, і бацька добра спяваў. І ў мамы быў вельмі прыгожы голас. І заўсёды на ўсіх вяселлях усе гаварылі, маю маму звалі Маня. Маня, пачынае песню. І мама пачынала, і ўсе жанчыны, у нас навогул была радня пявучая. Так мама Марыя і вы, І я Марія. Хаця бацька хацеў мяне назваць Маргарытай, але калі пашоў запісваць у сельскі савет, 26 студзеня 46 года пашоў рэгістраваць мяне, метрыкі выпісваць. І сказаў, назови мою дачку Маргарыта, запішы. А сакратар, мабыць, такое імя было не вельмі знаёмае, яму гэта Маргарыта у вёсцы. І ён напісаў Марыя у метрыках. Прынёс маёй маці метрыку, мама чытае і кажа, ты ж казаў, што будзеш, каб напісалі Маргарыта, то напісана Марыя. Ну, а бацька кажа, ну, то ўжо не пайду я назад, я ж назад мяне не напіша ўжо. І так засталася я Маріяй. Ну, прыгожае імя. А Марія, я лічу, што імя, яно сусветнае. Богородица Марія, Дева Марія. Ну, маму ў вёсцы звалі Маня, а я Марія. Ну, вось так і адрознівалі. Так. Можа, які-небудзь яркі выпадак з дзяцінства вам прыгадваецца? А вось дзяцінства такі выпадак. Я ўжо вучылася ў школе. Ну, і настаўнік пачатковых класаў, яны там і спевы вялі, ўсё на свеце у вёсках у той час, в 50-х годах. І вось настаўнік спеваў вызначыў, што мяне добры голас вельмі прыгожы. І вось я памятаю, уже запісалі нас у піянеры, і трэба было ехаць на агляд мастацкай самадзейнасці ў раён. А раён тады быў у гарадскім пасёлке Астрына, у нас тады быў. Раён быў астрынскі ўжо. І вось мне сказалі, што я павінна праспяваць ад нашай арганізацыі песню. Ніякіх там не было, ні гармонікаў, ні супроваджэння ніякога, нічога не было. Як дзіця спявае, так і спявае. І вось тады я памятаю, што вельмі была папулярная песня, спявалі ўсе піянеры. То березка, то рябина, куст ракиты над рекой, край родной, навек любимый, где найдешь еще такой. Вот эту песню я тогда проспевала на огляде пионеру. Спевали в концертном зале, в клубе. И, значит, все такие аплодисменты, а я як-то не знаю, но проспевала вельми добро. Голосок у меня был такий звонкий, но дитячий голосок. Мне гадоў было 8 ці 9. У нас прымалі піянеру 8 гадоў. А я пайшла ў школу, мне нават не было 6 гадоў у першы клас. А акцябратаў тады не было яшчэ, як я не было адразу піянеры былі. Значыць, выстраюваць піянераў на урачыстую лінейку, уже віншуюць, узнагароджваюць і называюць. Марія Саковіч узнагароджваецца за выдатнае выкананне песні. Падыходзіць да мяне старшыня гэтай піянерскай раённай арганізацыі, прыносіць мне падарунак вельмі прыгожую шкатулку, а на шкатулцы такого блакітнага колеру, а там, значыць, напісана Крым, пальма і такая ракавіна і мора. Першая ўзнагарода. Першая ўзнагарода, і перед усімі это вот этой лінейкі говорить: «Ой, якая дзяўчынкі прыгожы голас, у цябе вялікая будучыня», нам не сказала. У цябе вельмі прыгожы голас. О, гэта быў дэбют і прароцтва такое. І несу гэтую шкатулку, вязу, сядзім у машыне, і все дзеці глядзяць, зайздросцяць, канешне, што я адна з усіх атрымала такі падарунак. Вось гэты эпізод з майго дзяцінства мне вельмі запомніўся. Гэта шкатулка вельмі доўга у мяне была, потым яна ў мамы была, і вже як не стала мамы, як уже мы разбіралі это ўсю хату, ўсё прадавалі, тады, значит, я яшчэ на старенька уже, і так і все. Это колькі гадоў прайшло. Вось эта памяць была. Вот і вот гэты выпадак, гэты эпізод з майго жыцця з маленства застаўся. Ну, закончила школу. Звычайна дзяцінства было і голоднае, і холодна ў той час. Вельмі цяжка было. Потым яшчэ брат нарадзіўся ў 53-м годзе. Ну, вось арганізавалі калгасы, ўсё забралі, і было вельмі і голодна, і холодна. Ну, як все выжылі. Закончила школу, поступила цяпер колледж мастацтва, тады было культасветвучылішча. Закончила харовое аддзяленне, в 67-м годзе я закончила. Выйшла рана вельмі замуж, мой шлюб не вельмі добры. Не трэба мне было там той замуж выходзіць, але так адбылося, як адбылося.
А то муж быў музыкантам, мяне гэта, так сказаць, вельмі спакусіла гэтая музыка, акардэон. Я сама спявачка, ў той час уже вельмі многа спявала. Усе канцэрты ў сельскім клубе без мяне не выходзілася. Вот, і працавала я 2 гады піянер-важатай у школе. Ну, потым пераехала я ў Вялікае Мажэйкава з мужам працаваць. Такі саўгас быў лекавых траў. Мы працавалі там 4 гады. І гэта ўся мая праца ў культуры працягвалася да 75-го года. Потым пераехалі ў другую вёску, мы бліжэй да нашай радзімы, у Першамайске, ў сельскім клубе працавала. 73-м я заўважыла, што мяне падае зрок. Але не звярнула адразу увагі. Я бачу, што некаторыя людзі ходзяць у акулярах і думаю, там мне, мабыць, патрэбныя акуляры, хаця мне было толькі 27 гадоў. Але калі я звярнулася да акуліста, ён паглядзеў, што ў мяне атрафія зрокавага нерву, яшчэ і катаракта ўдабавак да гэтага ўсяго. Мяне адправілі сюда ў абласную бальніцу на лячэнне. У маі месяцы 75-го мне далі другую групу інваліднасці па зроку. Было вельмі цяжка, быў адчай. Жыццё сямейна не склалася, у мяне 2 дзетак на руках. І што мне рабіць? Такі быў адчай. А ў вёсцы, гэта, знаеце, як это не ў горадзе, што там цябе не знаюць, а ў вёсцы это кожны. Я не захацела працаваць, адразу пайшла, сказала, што я працаваць не буду, хаця мяне пакідалі, але я не магла маральна, не цяжка было. Думаю, што ж мне рабіць? З гэтай вёскі трэба мне ад гэтага мужа ўцякаць, бо я тут не знаю, да чаго дадумаюся. Я прыехала сюды, у Гродно. Мне нават на этой камісіі ПТЭК, мне доктор, калі я стала плакаць, ён сказаў, вы знаете, у нас інвалідаў тут ёсць прадпрыемства, все працуюць, і вы яшчэ маладая, яшчэ можа наладзіцца ваше жыццё. Я прыехала сюды ў абласны аддзел. Это в якім годзе? А это в 75-м. Это 10 чэрвень месяц. У маі мне далі групу, чэрвень я прыехала і прыйшла ў абласны аддзел. Тады ў абласным аддзеле быў садаўнічы, Мікалай Семёнович садаўнічы. Заходжу і гавару, такая справа. Я атрымала групу інваліднасці па зроку, я хачу владкавацца на працу у беларускім таварыстве інвалідаў па зроку. Толькі так, каб мне далі жыллё і была праца. То ў мяне 2 дзетак, і мне трэба дзесьці ехаць. Там, дзе ёсць праца і дзе ёсць жыллё. Ён мяне пытае, а дзе вы працавалі да гэтага? Я кажу, загадчыцай клуба працавала сельскага. Кажа на мяне, а вы спяваеце? Я кажу, канечне спяваю, я хваровае аддзяленне закончыла. Тады ён заве баяніста, тады быў Івановскі. Загадчык клуба на прадпрыемстве Івановскі, Евген Михайлович. Ён заве Івановскага з баянам. І кажа, вы нам заспявайце што-небудзь. Я ім заспявала песню. Тады ж, знаеце, роднага, беларускага. Ну, ніхто не спяваў. Усё трэба было рускай спяваць. Я спявала кнопачкі баянныя. Баяніст кладзе баян і кажа садаўнічаму, знаеш што, гэтая жанчына павінна застацца ў Гродно. Выдатна. Ён на мяне пытае, а прописка у вас ёсць? У нас работа-то ёсць, але прописка у вас ёсць. Я кажу, адкуль жа мне прописка? Конечно ж, няма. Тады, кажу, шукайце прописку. Як толькі будзе прописка, прыходзьце, мы вас прымем адразу на работу. Я выходжу на вуліцу, і это, мабыць, так лёс склаўся, нашла жанчыну на вуліцы, якраз там каля універмага, знаёмую, і разгаварыліся, і яна мяне ў сваёй кватэры прапісала. У якраз былі там метры гэтыя несчасныя. Яна мяне прапісала, і 20 жніўня 75 года я прыехала на працу у Гродно. Прыгадвала Марыя Яўгенаўна і тое, што ў жніўні 1975 года, калі яна прыйшла ў Гродзенскае абласное аддзяленне Беларускага таварыства сляпых, сучасны будынак, дзе зараз знаходзіцца Гродзенскае прадпрыемства «Фільтр» і Гродзенскае абласное праўленне, толькі здалі. Яна прымала ключы ад гэтага будынка.
Спачатку займалася гаспадарчай дзейнасцю, набывала мэблю, канцылярскія тавары, падпісвала кабінеты. З лютага 1976 працавала загадчыцай клуба прадпрыемства, мастацкім кіраўніком. Тады на прадпрыемстве было насычанае культурнае жыццё. Былі гурткі, харавы, драматычны, гурток мастацкага чытання, гурток сольных спеваў, танцавальны гурток. Стварыла Марыя Яўгенаўна і агіт-брыгаду, якая заўсёды на фестывалях займала прызавыя месцы, неаднаразова і перамагала. Дырэктар прадпрыемства Савлякович вельмі добра адносіўся. Ніколі не адказаў ні ў чым, што вот я прыходжу і гавару, што тое. Всё, никаких пытанняў, дапамагаў. Раз он сказал мне, что я тебе дапамагу, я говорю, я не справлюся, бо я дрэнна бачу. Але все было вельмі добра, так што вдзячна. Я многім вельмі вдзячна. Людзі вельмі добра да мяне ставіліся. Была сакратар у дырэктара Марія Йосіфовна. І яна першая, каго я ўбачыла, прыйшла на прадпрыемства. Вот яна мне ўсё падказала, расказала. Потым, калі я прыйшла ўжо працаваць у клуб, кіраўніком хора 1 верасня прыехала маладая Тацяна Васильевна. Яе прозвішча было Пусікова. Мінсков цяпер. І вось я з ёй адразу пазнаёмілася, яна да мяне адразу хор трэба хадзіць, всё ў хор. Всё, і я працавала тут, яшчэ прадпрыемства было на 17 верасня, але я прыязджала на рэпетыцыі хора. Я ж бачыла трохі, а яна зусім не бачыла, я ёй дапамагала, яна перайшла ж сюды. І вось мы з ёй у добрых адносінах. Яна мяне лічыць, што я ёй старшая сястра. Да гэтай пары мы вельмі у добрых адносінах з Таняй. Калі пачалося беларускае адраджэнне, Марыя Яўгенаўна стварыла пры клубе гродзенскае прадпрыемства «Белціс» фальклорную групу, здолела увасобіць у жыццё сваё даўняе яскравае хобі, якое перарасло ў прафесію. Народнасць прыйшла тады, як пачалося адраджэнне з 89-го года. Пачалося адраджэнне нашай роднай мовы, адраджэнне нашай культуры. І мае карані усе беларускія, родныя, вясковыя, все ачнуліся. Прачнуліся ў маім сэрцы. І тыя песні, што мама спявала на ўсіх святах у вёсцы. Я адразу, так сказаць, вельмі узрадавалася, што мы можам звацца беларусамі. Пачалося адраджэнне, ну і пазней ужо у тым ліку і такія народныя хіты спявалі, як «Цячэ вада ў ярок», «Ой, рэчанька, рэчанька». Это вельмі... А я шукала песені, каб яны былі не запетыя, не знаёмыя, менавіта народныя. Можа, якія-небудзь іншыя хіты вы выконвалі, якія вам больш даспадобы, ну, якія гэта? Я памятаю, мама, такая была песня: «Садзіла садочки, даю 3 радочки, а ў першым садочку я Юля кувала, а ў другім садочку салавейка свішча, а ў трэцім садочку брат з сястрой ходзіць, брат з сястрой ходзіць, ціхенька гаворыць: расці, расці, сёстра, аддам тебе замуж, аддам тебе замуж у великую дружину, на широкую ниву. На широкой ниве добре жито жаті, великой дружине добре жартаваці». Я нідзе не чула. Вельмі прыгожа, да, я таксама не чула. Вось, так заспявайце нам што-небудзь. Ой, дума, моя дума, ой, дума, моя дума, заповедная дума. А как жажда к той думе, а как жажда к той думе, моя мамочка при мне. Я б сустрела свою мамку, посадила б родну мамку на тясовым ганочку.
Говорила б своей мамкой, говорила б своей мамкой целый день до вечера. А як мама не прийде, а як мама не прийде, дорожанька зарасте, зарасте дороженька ельничком, березничком, молодым сосонишком. Ой, ты гай, да ты ж мой гай, ой, ты гай, да ты ж мой гай, подымай ветер вгору, подымай ветер вгору, подымай ветер вгору, дай мне видно в дорогу. Я до мамы в гости иду, я до мамы в гости иду, и дороженьку знайду. Параду йшли передачі «Народний гостинець», выступлення таких спеваков, давнішніх записи такі ось фольклорные вандроўкі были, записывали в фольклорных вандроўках. Я старалася заўсёды записать песни тыя, якія не былі на слыху, а такія старадаўнія песні, старадаўнія. І у мяне была вельмі вялікая фонотэка, і нават цяпер у мяне ёсць. Нема каму ўжо перадаць толькі. Значит, 93-й год я взяла фольклорный гурток при нашем клубе, именно народные песни. Вот. И мы пошли, значит, колядные встречи, значит, у нас кинотеатр Гродно на коляды. Пошли мы коллективом нашим в город, нас запросили выступить. Мы пошли туда. Пошли, мы так там добро выступили, так заспевали, что меня в городе зауважили, что есть такая спевачка с народным голосом. Звонит мне музыкант і каже, я хочу стварыць при гарадскім доме культуры калектыў народнай песні. Мне вельмі спадабаўся ваш голас, я хочу вас запросіць. Пытаю мяне, вы маеце адукацыю? Маю. Вы спяваеце народную песню? Я хочу, каб вот дапамаглі. В 93-м годзе прыйшла я. За 1 год мы стварылі рэпертуар полностью народны. Я увесь рэпертуар прыносіла, баяніст апрацоўваў усё гэта з аркестрам, з'явіўся з аркестр народных інструментаў, і мы стварылі ансамбль, які па маёй рэкамендацыі далі мне заданне, як назваць наш калектыў. Я падумала туды-сюды, як жа яго назваць. І прыйшла і кажу, што назовем яго гасцінец. А чаму гасцінец? Гасцінец – гэта як падарунак з аднаго боку, а з другого як шлях. Вот как выходишь на вялікі гасцінец, дарога, гасцінец. Ось. І склала такія вершы, якія перад тым, як выступаць нашому гасцінцу, і заканчвалася так, ка песня наша з небыцця паўстала, а песня беларуская па ўсёй свеце гучала. І стала наша песня гучаць, і мы паехалі і ў Польшу. Мы поехали ў Германію, нас запросили, у Чэхію. 17 гадоў я так адпрацавала ў гэтым калектыве. Працавала і спявала. Праз 2 гады мы атрымалі званне народнага. Вось, цяпер уже, конечно, калектыў прыйшоў у заняпад зусім, але 17 год мы ездили нават ты ў Москву, прадстаўлялі Гродзенскую вобласць. 2 дыски записали. Вельмі шмат, вельмі шмат. Так што я, сказаць, пакінула след свой і ў гасцінцы. Вельмі задаволена быў, калектыў добры, вельмі добрыя людзі адносіліся да мяне. Уже мяне зрок стаў падаць, але яны вельмі да мяне добра адносіліся ўсе, таму што яны бачылі, што гэта ўсё было на мне. І песні, і рэпертуар, і праграму я толькі на беларускай мове. Усё толькі на беларускай мове. Усюды. І ў Польшы, і ў Германіі.
Яшчэ мая суразмоўніца 13 гадоў з 1994 спявала ў заслужаным аматарскім калектыве Рэспублікі Беларусь, народным ансамблі «Бліскавіца», прадпрыемства Гродна электрасеткі. У аграрным універсітэце вяла фальклорную студэнцкую групу. Потым я ўжо пайшла на пенсію тут, на прадпрыемстве, але хадзіла і ўдзельнічала, па магчымасці ўдзельнічала і ў перасмешніках, і сольныя песні спявала на глядах. Вот нават у 55 гадоў мне было, мне дзяўчаты, ты памятаеце, был КРЦ такія пры... Памятаю. Вот. І, значыць, мне дзяўчаты зрабілі творчы вечар. Мне было 55 год. Директором КРЦ тогда была Лариса Исаковна Богатова. Так, яны зрабілі мне вельмі цудоўны. Першы творчы вечар быў на прадпрыемстве, это мой быў творчы вечар. Вельмі быў цёплы, такі прыгожы творчы вечар. Я вельмі ўдзячна ім. Усім дзяўчатам з КРЦ вельмі ўдзячна. І Ларисе Исаковне, і дзяўчаты, якія тады працавалі. Усе. І Тацяне Венско, яна многа вельмі зрабіла. І віншаванні все такія былі прыгожыя, такія душэўныя. Адзін раз нават было так, значыць, гасцінец наш ехаў на фестываль рэспубліканскі, у Паставы хіба мы ездзілі. А нам, нашаму таварыству, трэба было ехаць на гумар усебеларускі ў Ўцюкі. Я была задзейнічана, і вельмі шмат задзейнічана. Я папрасіла свой калектыў гасцінец, хаця я працавала ўжо там, але кажу, трэба дапамагчы, таму што правал будзе. Я вельмі там, дзе задзейнічана было шмат. Вот. І мяне адпусцілі, я паехала, і вельмі тады добра выступілі. Мне спадабаўся такі фестываль, я пабыла на гэтым фестывалі, а ў Цюках. Так што трэба было, ішла, быў час, ішла. І цяпер на ўсіх фестывалях, вот цяпер, говорится, хоць уже такі ўзрост у мяне, 80 год споўнілася, ну, але калі яшчэ ёсць крыху голас, то будем спяваць. Вельмі добра. Было добра, была песня, якая дапамагла мне выжыць. Марія Евгеновна, як вы лічыце, якая будучыня ў беларускай народнай песні? Вельмі цяжкае пытанне. Я вось гляджу, ёсць, канешне, у нас установа вучэбны колледжы мастацтва, там народныя аддзяленні, ёсць, але толькі адзінкі. Адзінкі выходзяць. Прыходзілі, як я працавала ў гасцінцы, некалькі выпускнікоў да нас. Яны ўсе стараюцца дзесьці, так сказаць, уладкавацца, дзесьці ці дзіцячы гурток, ці ў кім-то калектыў такі знайсці, ці ў горадзе, ці ў якіх-то установе якой весці гэтыя фальклорныя гурткі. Але аматараў такіх народнай песні адзінкі. І заканчваецца народнае аддзяленне, а потым я гляджу, паціху яны ў эстраду пераходзяць. З тых, хто спяваў народные песни переходят в эстраду. А народная песня это коли ты вышел, встал и спеваешь. Вот это народная песня. Это с глубины народа, с глубины твоей души, с отданности своей родной песни, своей родной мове. Вот это и есть народность и белорусскость. Вельми шкода, што ў такі заняпад это ўсё прыходзіць. Крыху пра асабістае жыццё. Вось вы ўжо казалі, што 2 дзетак было у вас. Ой, уже у мяне 3 унукаў. І унуку майму старшаму ўжо 40 гадоў. Унук старшы і унучка жывуць у Італіі. 13 гадоў самому малодшаму унуку. У мяне 1 дачка і сын, 3 унукаў. Унучка ў мяне вельмі добра спявае. Маленькая была, спявала за мною, і нават на глядзе народную песню спявала. В школе она спявала, прыгожы голас. Калі б яна засталася тут, можа, што-небудзь і спявала б, і народную за мною песню спявала б. Памятаю, было сямейных ансамбляў гляд, і мы тады першае месца занялі з унучкай. Вот, у унучцы моей тады было, можа, гадоў 10, а цяпер уже ёй 29. Ой, у полі, дай ядраным жвіце, ой, там выбі владай, перапёлка дзеці.
Ой, выявявши, яна іх гадавала, цэлымі дзянёчкамі з імі шабятала. Деточки мои, ой, гураж мне за вами, тяжко мне справляйтеся с семерыми ротами. Мамочка наша, не горуй ты за нами, подрасти нас трошечки, дык разлетимся сами. Не с кем будем, мамочка, тобі шабятати, не с кем буде родная словечко сказати. Будешь ты нас, мамочка, часто вспоминать, гэтые хвилиночки счастливыми называть. Ой, в поле, дай же успелым жить, плакала перопелочка, бо разлетелись дети. Выдатна, цудоўна. Вось я хацела сказаць, што некаторым дзецям і ўнукам вы перадалі любоў да беларускай народнай песні. Ну вось унучцы, так? Яна як прыязджае да мяне сюды, з Італіі прыязджае, мы ёй спяваем на ўсё народную песню. Ну, назовём унучку. Вольга. Прывітанне Вользе. Учора гаварыла з ёй. У мяне ўжо праўнучцы 8 гадоў, там в Італіі, італьянка. 2 дзяцей, 3 ўнукаў і одна праўнучка. Одна праўнучка. Ну так віншуем. Вот в Італію, як яна нарадзілася, я сваім старэйшым унукам лятала в Італію на хрысціны свае праўнучкі. А там для італьянцаў на хрысцінах Санта-Люсію прыспявала. Это правда на рускай мове. Але Санта-Люсію прыспявала. Санта-Люсію як народная песня іхняя, італьянская. Марыя Евгенаўна, якія у вас правілы, альбо якое у вас жыццёвае крэда? Твары як мага больш любові і добра людям. І табе гэта ўсё вернецца. Трэба любіць людзей. І можаш, дапамажы заўсёды. Мне дапамогуць, і я дапамагу. Жыць з аптымізмам. Трэба ўсё пераносіць вельмі спакойна і вытрымана. Малітва, якую я гавару заўсёды і раніцай вечарам, прашу Бога даць мне цярпення і вытрымкі. Ну, конечно, здароўя. Сабе і ўсім родным. Але галоўна цярпення і вытрымкі. Жанчынам, конечно, адносіцца з любоўю да сваіх родных, блізкіх, любіць сваіх дзяцей, унукаў, адносіцца з любоўю, таму што калі будзеш толькі крычаць і щосьці ад іх патрабаваць без конца, але калі ты скажаш, вось ад мяне адыходзіць унук мой малодшы, я там уже наговору, шмат чаго наговору. Говорю, Сережка, ты гляди там уважливо на уроку, сиди, слухай. А потім говорю, я тебе люблю, Сережка. Він, бабулька, я тебе так само люблю. Вялікі дзякуй вам за інтэрв'ю, Марыя Евгенаўна. Вам усяго найлепшага. Жадаю вам добрага настрою заўсёды і аптымізму. Няхай ваше здароўе будзе моцным, а ўдача бясконцай. І няхай будзе заўсёды з вами добры анёл-ахоўнік. Шчыра дзякую. Дай Бог усім таго, што не пажадалі, каб усё збылося. Будем спадзявацца. Напрыканцы нашай размовы старшыня Гродзенскай абласной арганізацыі «Белтис» Ігор Расіхін віншаваў і Марыю Яўгенаўну, і ўсіх нашых слухачак з першым веснавым святам, днём 8 сакавіка. Очень хотелось бы, да, поздравить всех женщин, всех девочек, девушек, будущих женщин, да, бабушек тоже. Поздравить с Международным женским днем. Пожелать, ну, самое главное, конечно, это здоровье. Здоровье и себе, и не только себе, но и близким, чтобы не волновались за близких людей, потому что женщинам очень свойственно, конечно, переживать, волноваться за тех людей, кто рядом с ними. А в остальном успехов,
любви, наверное. Для женщины очень важно, чтобы рядом был надежный мужчина, который тоже соответствовал мечтам каким-то. Самое главное, наверное, чтобы сбывались мечты, которые есть у людей, и вот в данном случае у женщин, да, чтобы сбывались мечты их. Вот, и всего хорошего, да.